Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Ой, Лесик, а што гэта? Ты прыгатаваў для нас пачастунак? Мне здаецца, што гэта Лесік падрыхтаваў для доследаў. Та ты сумна. Не сумуй, Кася. Гэта сок, але ён не толькі для доследаў. А для чаго яшчэ? А вось для таго, каб мы ім пачаставаліся і палепшылі сабе здароўе. Пра пачаставацца зразумела, а пра здароўе не. Я не чула, што сокі нейкім чынам уплываюць на наша здароўе. Я магу не толькі пра гэта, а яшчэ шмат іншага пра сокі расказаць. Яны сапраўды не толькі смачныя, але і карысныя. З захапленнем слухаем. Вось вы калі-небудзь думалі пра тое, як людзі пачалі ўжываць сокі? Здаецца, не. Першыя людзі здагадаліся, што ў гародніне і садавіне ёсць смачны сок, і яны выціскалі яго рукамі. Нішто сабе, голымі рукамі? Менавіта так. А пасля пачалі выкарыстоўваць яшчэ і камні для гэтага. Складаны працэс. Зараз, мне здаецца, выціскаць сок навучыліся прасцей. Значна прасцей, сябры. Людзі вынайшлі розныя прылады, каб рабіць гэтую справу прасцей. Спачатку карысталіся простымі прэсамі, а потым з'явіліся цёркі. А зараз чым карыстаюцца? Таксама цёркамі? У 20 стагоддзі прыдумалі электрычныя сокавыціскалкі. І тады сокі з'явіліся ў кожным доме і ў магазинах. Гэта мы зразумелі, Лесик. А вось ты казаў, што сок можа паўплываць на наша здароўе. Як гэта адбываецца? Усё проста. Сок – гэта проста суперсіла ў вадкім выглядзе. Калі вы п'яце сок, ваше цела атрымлівае мноства карысных рэчываў. Напрыклад, якіх? Гэта вітаміны. Удакладні, калі ласка, а што такое вітаміны? Гэта маленькія энергетычныя шарыкі. Напрыклад, у апельсінавым соку шмат вітаміну С, які абараняе нас ад хвароб, быццам шчыт. А я вось што зразумела. Сок добра наталяе смагу. Усё так. Але ён не толькі наталяе смагу, а яшчэ дапамагае арганізму заставацца свежым і бадзёрым. Вельмі карысная інфармацыя. А якія ўвогуле сокі бываюць? Вельмі розныя. Усё залежыць ад таго, з чаго сок ствараюць. Ёсць фруктовыя сокі, іх ствараюць з яблыкаў, апельсінаў і вінаграду. Ёсць сокі з гародніны, іх робяць з морквы, памідораў, сельдырэю. Ой, як смачна ты кажаш, ажно папіць захацелася. І мне таксама. А я вось яшчэ аб чым падумала. Аб чым жа, Кась? А які сок самы карысны? Вельмі цікавае пытанне, Касечка. Але няма аднаго самага карыснага соку. Кожны напой мае свае ўласныя суперсілы. Што? Якія суперсілы? Розныя. Калі ты хочаш умацаваць вочы, каб добра бачыць у цемры, пі маркоўны сок. А калі мне патрэбна шмат энергіі для гульняў? Тады пі вінаградны сок. Вельмі цікавая размова у нас атрымалася. А зараз я лічу, што нам неабходна пачаставацца з сокам. Давайте напаўняцца суперсілай вітамінаў і глядзець мультфільм. Цудоўная прапанова. Я не перастаю здзіўляцца таму, якія незвычайныя жывёлы і птушкі жывуць на нашай планеце. А я люблю даведвацца пра штосьці цікавае з жыцця птушак і жывёл. Калі ласка, запрашаем цябе, Алексей, і ўсіх нашых гледачоў паглядзець невялічкі фільм, які мы з Касей падрыхтавалі падчас нашай летняй вандроўкі. Я гатова вельмі уважліва слухаць. Ведаеце, а у птушак і жывёл, як і ў чалавека, ёсць свой характар. Несумненна. Вось, напрыклад, сланы вельмі добрыя. Так, а арлан-белахвост вельмі агрэсіўны. Так, Кася, але гэтай птушцы неабходна быць такой. Арлан-белахвост ахоўвае сваю тэрыторыю і не любіць, калі хтосьці яму перашкаджае. Таму ён выглядае вельмі грозным. А яшчэ, Лесик, я ведаю, што арлан-белахвост цудоўны лятун. Ён здольны знаходзіцца ў паветры гадзінамі, каб адшукаць сабе ежу.
Лесик, а ты ведаешь, что орлана белахвоста яшчэ называюць марскім орлом? Так, гэта таму, што ён часта жыве каля мора? І не толькі каля мора, таксама каля рэк і азёраў. Знаходзіцца побач з вадаёмамі гэтым птушкам вельмі падабаецца. Таму арланы яшчэ і добрыя плыўцы, але плаваюць яны не часта, а толькі ў выпадку неабходнасці. Часцей за ўсё тады, калі трэба злавіць здабычу ці перабрацца на другі бераг. Яшчэ орлан птушка, якая любіць вышыню. Дакладней, вельмі любіць. Таму сваё гняздо будуе часцей за ўсё на высокіх дрэвах альбо на скалах. І карыстацца адным гняздом ён можа шмат гадоў. Арлан белахвост вельмі разумная птушка. Напрыклад, ён прыдумвае сабе прылады для палявання. Дзеля гэтага бярэ галінкі дрэў. Ці проста ловіць потокі ветру, каб лятаць і пры гэтым эканоміць энергію. Яшчэ ў орлану добры зрок. І ніякія акуляры не патрэбны. Орлан бачыць вельмі далёка. Нават чалавек не можа пахваліцца такім вострым зрокам. А гэта птушка можа. А ці магчыма сустрэць гэту птушку у нас у Беларусі? Магчыма, але гэта сустрэча табе не спадабаецца. Агрэсіўны характар арлана не дасць табе з ім пасябраваць. Ну, пра гэта я ўжо ведаю. Таму пры сустрэчы блізка падыходзіць не буду. На усялякі выпадак. Так што не будзем перашкаджаць арлану белахвосту, а лепш пажадаем яму высокага палёту. Дзякуй за цікавае знаёмства. А зараз самы час запрасіць усіх на мультфільм. Глядзім, сябры! Працяг мультфільма мы паглядзім трошкі пазней. А зараз дапамажыце мне разабрацца. У чым разабрацца, Кася? Я вось задумалася, што кожны дзень у свеце штосьці святкуецца. Гэта праўда, Кася. Ты вельмі правільна адзначыла. А калі так, тады раскажыце мне, калі ласка, а якое свята адзначаецца сёння? З радасцю! Сёння, сябры, святкуюць міжнародны дзень чыстай энергіі. Міжнародны дзень чыстай энергіі. А чаму чыстай? Энергія можа быць бруднай? Не зусім. Ёсць такая энергія, выпрацоўка якой забруджвае наша паветра. А гэта не вельмі добра. Я згодны з табой, Алексей. Менавіта таму вучоныя і вырашылі здабываць чыстую энергію. А што за яна? Чыстая энергія. Усё проста. Гэта энергія сонейка, ветру, вады. Нічога сабе. Ёсць спецыяльныя прыстасаванні, якія з прыроднай энергіі ствараюць электрычную. Напрыклад, сонечныя батарэі, ветравыя флюгеры. Мне здаецца, што гэта здорава. Вельмі! Мы выкарыстоўваем тое, што даецца нам бясплатна. А яшчэ гэта паляпшае наша здароўе. А якім чынам? Мы дыхаем чыстым паветрам, таму што яно не забруджваецца. Цудоўна прыдумана, лёгка і проста. Дарэчы, зараз можна зрабіць невялікую зарадку, каб трошкі размяць нашы ручкі і ножкі. Прапаную уявіць сябе мельніцай і добра пакруціцца. У-ха! Уявіце, што дзьме моцны вецер, а млын ад гэтага хутка круціцца. Ось так. Усе, хто рабіў практыкаванні, малайцы. Адчулі, што энергіі з'явілася больш? Вядома, ранішняя зарадка заўсёды бадзёрыць. А зараз давайте зробім невялікую паузу на адпачынак і паглядзім працяг мультфільма. Сябры, надышоў час развітвацца. Але давайте не будем сумаваць. Мы хутка сустрэнемся зноў. Жадаем, каб дзень прайшоў лёгка і весела. Давайте нагадаем, дзе і калі мы ўбачымся ў наступны раз. Як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Больш энергіі!